Вы ўжо гатовы краіць кашулечку? Вельмі добра, але спачатку здымем меркі. Гэта зусім не складана, бо традыцыйныя кашулі практычна безразмерныя. Я звычайна бяру вось гэтую кніжачку любімую сваю, вось народны касцюм, і гляжу у ёй прыклады кашуляў. Тут распісана літаральна па сантиметриках, колькі якая ёсць. І што я заўважыла? Што галоўнае, каб улезлі у кашулечку бёдра і грудзі. І вось гэтым разам я бяру за прыклад кашулю Мсціслаўскую, Магілёўскай вобласці. Чаму? Таму што яна шыецца ў адну полку. Галоўныя меркі, якія трэба зняць, гэта абхват клубоў, абхват грудзей, манжэтачкі, даўжыню рукава і каўнерык. Вялікай дакладнасці ў абмерванні нам не трэба. Шырыня майго палатна 1,50 м. І таму мне зараз важна, каб вось я умясцілася ў гэтыя 1,50 м. Па клубах праходзіць, па грудзях праходзіць. Вось шырыня маёй полкі будзе 1,5 метра. І шво адно, то бок недзе пад адной рукой у мяне будзе шво, а з другога боку будзе цэленька. Ашчаджаем сваю работу. Дакладна трэба прамерыць манжэтачкі, вось каб яны зашпіляліся. І каўнерык, каб не ціснуў на шыю, але і не быў задужа шырокім. Даўжыню рукава і даўжыню паліка трэба нам яшчэ таксама змерыць. Вось, палікі каля 20 сантиметраў даўжынёй атрымліваюцца, а па шырыні я прямо магу па гэтай кашульцы памераць. Вось у гэтай кашульцы 18 шырыня паліка, і гэта такая класіка. Шырыню манжеткі тут у мяне 3 сантиметра, в прынцыпе нармальна, можа быць трохі больш, менш уже хіба не. Вось і ўсе нашыя меркі. Можам ісці і краіць кашульку. Звычайна я расчэрчваю сабе раскрой на вось такіх лістах. Я прымаю, што тут шырыня такая, як шырыня маёй тканіны, 1,50 м. І буду складваць папалам. Вось. То бок тут у мяне будзе 75 сантиметраў. І я тут адкладваю даўжыню кашулі. Я памерала, што мне трэба 95 сантиметраў. Вось 95 сантиметраў. Тут будзе разрез, і гэта будзе полка. Моя кашуля будзе ў одну полку. Далей, што мне трэба? Мне трэба рукавы. Даўжыня рукава ў мяне будзе недзе 55 сантиметраў, а шырыня каля 60. І гэтыя две дэталькі зараз я на свой кавалачак адмераю. Звярніце ўвагу, вось тут трэба рукавы браць ад лініі, вось не тут, дзе згіб, а ад лініі, дзе вось край, каб два рукавы былі асобна адзін ад аднаго. То бок вось з гэтага боку я адкладваю шырыню рукава, тут 75, вось прыкладна так, 60 сантиметраў і ўніз 55. Вось, гэтую даўжыню потым мы яшчэ можам падкарэктаваць, калі ўжо з паліком паглядзім, як будзе, але класічна гэта вось так. У прынцыпе, гэты памер рукава я падбіраюся вось таксама па кніжцы, у кніжках прыкладна такія памеры і ёсць. Вось у нас ужо ёсць полка і ёсць два рукавы. Нам трэба два палікі, палікі павінны быць па 20-26 сантиметраў. Мы іх можам скраіць вось тут. То бок нам трэба палік, каб быў, прыкладна 18 вось тут і 22 хай будзе. Вось так. Вось у нас два палікі. Палік. Паліковы крой. Вось гэта тое, што разам з полкай створыць гарлавінку ў нас. Далей нам трэба цвіклі. Гэта такія два квадрацікі. Прыкладна, ось тут напишу 18, а тут напишу 10. Прыкладна па 10 сантиметраў. Гэта будзе, вось так падпішу, цвікля. Тое, што яшчэ называюць ластавіца. Вось яна цвікля, вось тут такі квадратик ушыты пад рукавом, который дазваляе больш вольна рухацца руцэ і стварае такую акруглую лінію. Зараз нам трэба яшчэ ў нашу раскладку упісаць каўнерык і манжэткі. Калі будзе з планкай кашулька, то яшчэ планку. Калі без планкі, то без планкі. Вось так, прыкладна па 7 сантиметраў мы на іх возьмем. Вось тут у нас каля 30 сантиметраў, то абрэжам потым вось так. Калі пакуль скроем трошкі большыя, нам будзе вышываць зручней. Гэта у нас будуць манжэткі. Вось тут мы можам недзе скраіць каўнерык. Вось тут у нас памесціцца каўнерык. І калі нам трэба планка, то вось тут можа быць яшчэ планка.
Вось і ўсё. Вось гэта раскладка нашай кашулі. Зараз засталося толькі ўзяць нажнічкі і парэзаць.